Добрый дзень! Мы група, якая вывучае нямецкую мову. І ў гонар дня нараджэння беларускага паэта Максіма Богдановича падрыхтавалі для вас вельмі цікавае відэа. Сёння мы агучым пераклад на нямецкую мову яго вядомага верша «Зорка Венера ўзышла над зямлёю». Прыемнага прагляду! Зорка Венера ўзышла над зямлёю, светлыя згадкі з сабой прывяла. Помніш, калі я спаткаўся з табою, зорка Венера ўзышла. Die Venus erhabt sich über den Landen, wird süße Erinnerung wieder. Wirst du noch Mädchen, als wir uns fanden, sag auch die Venus гніда. З гэтай пары я пачаў углядацца ў неба начное і зорку шукаў. Ціхім каханнем к табе разгарацца, з гэтай пары я пачаў. Seite versuche ich nachts zu erkennen, den Sterne am Himmel so weit. Begann ich in Liebe heiß zu entbrennen, in jener berauschenden Zeit. Але расстаться нам час наступае, пэўна ўжо доля такая ў нас. Моцна кахаў я цябе, дарагая, але расстаться нам час. Jetzt müssen wir scheiden, wegen ich auch bliebe, das Schicksal lenkt unsere Bahn, wie sehr meine Teure ich dich auch liebe. Die Abschiedsstunde bricht an. Буду в далекім краю я нудзіцца, в сердце любовь затаивши свою, кожную ночку на зорку дивиться, буду в далекім краю. Фользенсух schau ich dann in der Ferne, die Liebe im Herzen verband, am nächstlichen Himmel empor zu dem Sterne, im fernen, so fremden Land. Глянь іншы раз на яе, у расстанні там з ёй зліём мы пагляды свае, каб хоць на міг уваскрэсла каханне, глянь іншы раз на яе. Du musst nur dein Auge zu ihm ergeben, dann sind wir vereint wie zuvor, unsere Liebe erneut zu beleben, blick manchmal zu ihm empor. Danke für Ihre Aufmerksamkeit.